Вітаю, шановныя сябры. Сёння ў нас зноў другая палова 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. Будзем гаварыць пра беларускае евангельскае прабуджэнне. Беларускае евангельскае прабуджэнне, оно звязана з нараджэннем баптысцкай царквы у нашай краіне. І якраз у гэтым годзе такі важны юбілей, 150 год з пачатку беларускага баптызму. Гісторыю Беларусі другой паловы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя цяжка ўявіць без разумення евангельскае прабуджэння. Гэта разумелі ўжо ў 1884 годзе беларускія народнікі, якія выдавалі часопіс «Гоман». Тых, каму цікава, адсылаю да спецыяльнага выпуску, прысвечанага Гоману. Беларускія народнікі пісалі ў першым нумары «Гоману» пра тое, што распаўсюджванне штундызму у Магілёўскай губерні сведчыць пра высокія маральныя якасці і разумовыя здольнасці беларускага народу, у першую чаргу беларускага сялянства. У той час, сапраўды, Магілёўская губерня, больш дакладна гомельскі павет Магілёўскай губерні, яны былі на асаблівым становішчы ў канфесійным плане. У тым сэнсе, што ў вёсках Усохі, Вудзь, Дубовы Лог, Мікалаеўка, і іншых вёсках, слабодах, ваколіцах, там, дзе жылі сяляне і былая шляхта, таму што быў разбор шляхты, некаторыя славутыя роды былі пазбаўлены шляхецтва, там пачалося евангельскае прабуджэнне. Што значыць евангельскае прабуджэнне? В прынцыпе, у сусветнай гісторыі, гістарыяграфіі гэты тэрмін даволі часта ўжываецца. Евангельскае прабуджэнне – гэта такі перыяд, такая з'ява у жыцці пэўнага народу, пэўнай краіны, калі мноства людзей даволі масава прагне абнавіць свае адносіны з Богам, адносіны паміж сабой, калі нешта адбываецца такое ў такой маральна-духоўнай сферы. Калі вялікія масы людзей, яны прыходзяць да разумення таго, што патрэбна пачаць змяняць нешта ў жыцці і трэба пачынаць з сябе. Як пачаць з сябе, калі вельмі складана гэта зрабіць, у тым плане, што сам чалавек, ён ужо ўваходзіць у пэўную канву свайго жыцця і вельмі складана яму мяняцца. І фактычна заўсёды вось гэта пытанне пра прабуджэнне, гэта зварот да Бога. Пачынаецца з абнаўлення рэлігійнага жыцця і звычайна закранае фактычна ўсе іншыя сферы жыцця чалавека і грамадства. Таму вось, калі мы сёння кажам пра прабуджэнне, беларускае евангельскае прабуджэнне, то мы маем на ўвазе менавіта вось гэтую з'яву. Калі сотні беларусаў яны пачалі пераглядаць сваё жыццё, навяртацца да Бога, чытаць Евангелле і разумець, што фармальная вера, якая была на працягу ўжо стагоддзяў ці доўгіх дзесяцігоддзяў, яна ўжо не працуе. Каб абнавіць жыццё, патрэбна адмаўляцца ад фармалізму ва ўсіх сферах. У першую чаргу гэта тычыцца адносін чалавека і Бога. Цяпер перайдзем да фактаў, што ж рэальна адбылося. Магілёўскі губернатар Александр Дамбавецкі у 1882 годзе складаў справаздачу обер-пракурору Свяцейшага Сінода Канстанціну Пабеданосцаву. У гэтай справаздачы ён напісаў, што штундызм, на той момант евангельскіх вернікаў называлі штундысты. Штундысты ад нямецкага штунда, гадзіна, гэта значыць тыя, хто прысвячае гадзіну на дзень для асабістай малітвы. Такі тэрмін ён усталяваўся ў дакументах Расійскай імперіі. Дык вось Александр Дамбавецкі, ён піша, што штундызм у Магілёўскай губерніі дастаткова моцна пашырыўся і ахоплівае цэлыя паселішчы, цэлыя ваколіцы. Для чаго ён пісаў гэта? Ён пісаў гэта з двух мэтаў. Першае, улады Расійскай імперіі на той момант звярнулі ўвагу на тое, што першую чаргу сярод сялянства адбывалася незвычайная з'ява. Сяляне, якія здаваліся цёмнымі людзьмі і так лічылі іх улады, і ў грамадстве была такая думка, яны пачыналі чытаць Біблію. Наколькі можа зразумець сучасны чалавек, Біблія даволі складаны тэкст. Напрыклад, мы возьмем Стары Запавет. Стары Запавет складаецца з 39 кнігаў, 17 кнігаў гістарычных, 5 кнігаў паэтычных і 17 кнігаў прафетычных альбо прароцкіх. Мы бачым таксама Новы Запавет, 27 кнігаў, 4 Евангеліі, дзеі апостольскія, пасланні апостола Паўла да цэркваў,
пасланні іншых апосталаў, адкрыццё Яна Багаслова. І гэта, канешне, тэкст, ён, нават для такого падрыхтаванага чалавека, ён так непросты. Ён непросты, каб яго засвоіць. А тут адбываецца вельмі такая нечаканая з'ява. Пад уплывам розных такіх чыннікаў сяляне яны пачынаюць звяртацца да біблійнага тэксту. І гэты зварот да біблійнага тэксту ён прыводзіць да нечаканых высноваў. Па-першае, сяляне гомельскага павету яны ўздымаюць пытанне пра тое, што людзі павінны вучыцца, павінна быць усеагульная адукацыя, таму што кожны чалавек можа і павінен чытаць Біблію. Калі кожны чалавек можа чытаць Біблію, гэта значыць, ёсць пэўная роўнасць перад Богам. Калі ёсць роўнасць перад Богам, то павінна быць і роўнасць заканадаўчая. То бок ужо заяўляецца пра тое, што кожны чалавек ён мае свае асабістыя правы, сваю асабістую годнасць. З іншага боку, канешне, вельмі важны момант, як жа аформіць жыццё чалавека, які верыць у Бога, чытае Біблію, і наколькі ён можа вызнаваць сваю веру. Пачынаюць стварацца новыя на той момант евангельскія супольнасці. Чаму новыя? Таму што з моманту рэфармацыі 16 стагоддзя, якая стварыла залаты век Беларусі, прайшло ўжо больш за 300 гадоў. І пэўная традыцыя, якая была ў лютэранаў, у кальвіністаў, мы нядаўна записывалі выпуск пра першую пратэстанцкую дзяржаву, Прусію, мы таксама ёсць выпуск пра залаты век Беларусі 16 стагоддзя. Дык вось гэты імпульс рэфармацыі, праз тое, што была контррэфармацыя, былі такія драматычныя падзеі нашай гісторыі, гэты імпульс ён выдыхся. І у пэўным сэнсе такое духоўнае жыццё беларускае грамадства знаходзілася ў стагнацыі. Дык вось, каб перадолець гэту стагнацыю, пачалі ўзнікаць новыя супольнасці. Вось менавіта гэтыя супольнасці і заўважылі беларускія народнікі. Беларускія народнікі, якія бачылі Беларусь самастойнай, якія імкнуліся даказаць беларускай інтэлігенцыі і праз яе ўсяму беларускаму народу, што Беларусь мае самастойную палітычную будучыню, таму што яна мае ўласную гісторыю. І разумеючы, што ўвогуле ў самім грамадстве пачаліся гэтыя змены, яны пісалі пра вось гэту з'яву беларускае евангельскае прабуджэнне. Што такое гомельскі павет у другой палове 19 стагоддзя? Трэба сказаць, што першая евангельская супольнасць яна з'явілася якраз у 1875 годзе. Гэта вёска Усохі гомельскага павету. На сённяшні момант гэта 150 гадоў прайшло з таго часу. Дык вось гомельскі павет ён вызначаўся тым, што там была найбольшая колькасць старабрацаў ці старавераў. Ва ўсёй Магілёўскай губерні было прыкладна 16 тысячаў старавераў. Магілёўская губерня гэта такая вялікая адміністрацыйная адзінка. З іх, з гэтых 16 тысячаў, на гомельскі павет прыпадала 12 тысячаў. То бок, фактычна абсалютная большасць жыла ў гомельскім павеце. У той самай вёсцы Усохі таксама былі старабратцы. І таму не было такога вось канфесійнага маналіту нейкага. Старабратцы ці стараверы яны мелі сваё ўласнае рэлігійнае жыццё. І, канешне, гэта дазваляла нейкім чынам рабіць вельмі важную такую рэч. Яна палягала ў тым, што старабратцы яны давалі рэлігійную альтэрнатыву для жыцця павету. І вось, пачынаючы з 1875-х, сярэдзіны 70-х гадоў 19 стагоддзя з'явілася яшчэ адна альтэрнатыва, евангельская альтэрнатыва. І ў гэтым плане рэлігійнае жыццё стала яшчэ больш разнастайным. Сярод лідараў евангельскае прабуджэння на Гомельшчыне, оно было найбольш масавым, найбольш маштабным, трэба назваць такога чалавека, як Лявон Прымачэнка. Ён паходзіў з такой вялікай сям'і, клану Прымачэнкаў, якія жылі ў вёсцы Усохі. Ён нарадзіўся ў 1854 годзе. Быў чалавекам, як вынікае з ягонай біяграфіі, такім эмацыйным. Ён стаў адным з першых лідараў Усохскай баптысцкай царквы. Вось эта вёска Усохі, яна была даволі вялікая. Там жыло каля 2000 жыхароў. Ён пачаў прапаведаваць Евангелле прыкладна з 1876 года. Дзякуючы ягонай пропаведзі пакаяўся, навярнуўся ў баптызм сельскі стараста Захар Гуляў. Фактычна ўся сельская грамада, яна была даволі вялікая. У той ці іншай ступені яна прыйшла ў рух. Рэч у тым, што людзі пачалі збірацца па хатах, чытаць Біблію, асобна Евангеллі, выдаваліся такія 4 Евангеллі, пачалі звяртаць увагу на тыя недахопы, якія былі ў жыцці грамадства. А менавіта, як я ўжо казаў, адсутнасцю адукацыі для дзяцей, пастаяннай і сталай адукацыі. Менавіта на тое, што у грамадстве няма пашаны да Бога, няма святасці жыцця, жыцця сямейнага, жыцця
грамадскага. І ў гэтым сэнсе было вельмі важным момантам тое, што гэтыя праблемы ўздымаліся на сельскіх сходах, таму што вось сам сельскі стараста пакаяўся. Таксама прабуджэнне распаўсюдзілася на суседнія вёскі: вёска Мікалаеўка, вёска Вуць, вёска Дубовы Лог. Ну, зноў жа, часткова гэтыя паселішчы яны складаліся з былой шляхты, дробнай шляхты, якая не здолела пацвердзіць сваё дваранства і ў 1864 годзе была пераведзена ў сялянскае саслоўе. Такім чынам, вось магілёўскі губернатар, зноў жа звяртаюся, Дамбавецкі, ён інфармаваў пабеданосцава, што евангельскі рух набывае даволі масавае вымярэнне ў гомельскім павеце. Што ўлады, канешне, вымушаны былі рэагаваць. Яны выслалі так званых антысектанцкіх місіянераў. Гэтыя місіянеры павінны былі пераконваць жыхароў гомельскага павету у тым, што яны знаходзяцца ў памылковым веравучэнні, ў еретычным веравучэнні, і яны павінны пакінуць яго, выйсці з яго і вярнуцца да свайго ранейшага жыцця. Пры тым, што жыццё змянілася, і гэта было відавочна для ўсіх. Ну, па-першае, што датычыцца навучання. Улады, пецярбургскія ўлады, яны вельмі хутка зрэагавалі на гэта і сказалі замяніць усіх настаўнікаў царкоўна-прыходскіх школаў вось у гомельскім павеце. Гэтыя настаўнікі павінны былі мець як мінімум акадэмічную нейкую ступень, скончыць універсітэт. І гэтыя настаўнікі павінны былі значна на вышэйшы ўзровень падняць адукацыю. Па-другое, скасоўваліся платы за выкананне царкоўных трэбаў, як яны казалі тады. Гэта была плата за вянчанне, за адпяванне, за хрышчэнне і гэтак далей. У гомельскім павеце яны былі скасаваныя. І плюс прыехалі вось два антысектанцкія місіянеры. Аднаго звалі Васіль Галынец, іншага Іван Шабека. Яны праводзілі місіянерскую працу і пераконвалі жыхароў гомельскіх вёсак пакінуць сваё еретычнае вучэнне. Што таксама ўздымала ўвогуле дыскусію ў грамадстве. Дыскусію пра суадносіны святога пісання, святога падання, якая павінна быць іерархія, што важней, Біблія ці творы айцоў царквы. І мы можам уявіць, у 19 стагоддзі на такія тэмы спрачаліся беларускія сяляне. Гэта было важна для іх. Таксама было важна пытанне, як жа суадносіцца словы і ўчынкі, наколькі вось закон Божы ён патрабуе дакладнага выканання, ці гэта проста рэкамендацыя да дзеяння, якая не абавязковая да выканання. І гэтак далей. То бок ішла размова пра вельмі важныя пытанні. Але самае галоўнае была размова, як і ў 16 стагоддзі, хто ж будзе збаўлены, таму што жыццё зямное яно заканчваецца, яно мае канкрэтнае вымярэнне, часавае вымярэнне, і там чалавек можа пражыць і 120 гадоў, але што пасля гэта, а пасля гэтага вечнасць. І вось у вечнасці, дзе апынецца чалавек, ён атрымае жыццё вечнае, ці будзе асуджаны на вечную смерць і вечныя пакуты. А вось гэта залежыць ад узаемаадносін кожнага чалавека індывідуальна, асабіста з Ісусам Христом. І вось гэтыя такія спрэчкі, дыспуты нават, яны былі даволі характэрныя для таго часу. Паколькі антысектанцкія місіянеры, яны там фактычна жылі вось у гомельскім павеце, яны ездзілі па вёсках, яны складалі справаздачы. Пазней яны пачалі выдаваць цэлыя часопісы, можна там часопіс на 40, 50, там да 80 сторонак пра тое, як яны размаўлялі, з кім яны размаўлялі. Гэта такія часопісы, невялікія часопісы для службовага карыстання. Гэта было вельмі важным момантам. У той час, у прынцыпе, евангельскім прабуджэннем у расійскай імперіі найбольшай ступені былі ахоплены тры губерніі, это Магілёўская, Кіеўская і Херсонская. Нас цікавіць Магілёўская, таму што гэта губерня беларуская. Беларускае евангельскае прабуджэнне. Урэшце рэшт, антысектанцкія місіянеры, яны прыйшлі да высновы, што сітуацыя, яна не падлягае выпраўленню. Наадварот, праца антысектанцкіх місіянераў і ўладаў, яна не спыняе прабуджэнне, яно пашыраецца. Так, колькасць евангельскіх вернікаў, яна вырасла з 1884 до 1886 года ў 2 разы, фармальна толькі вырасла. А далёка не кожны сябе мог дэклараваць баптыстам, таму што баптысты яны былі абмежаваны ў правах. Калі браць
далейшую перспектыву, то гэтыя абмежаванні яны павінны былі толькі павялічвацца. Але людзі выразна дэкларавалі сябе, што яны належаць да баптысцкай царквы. Улады прынялі рашэнне такое асудзіць кіраўнікоў евангельскае прабуджэння на Гомельшчыне. Быў арганізаваны ў верасні 1887 году такі знакаміты рагачоўскі працэс. На гэтым працэсе ў якасці падсудных апынулася 9 лідараў евангельскіх церкваў з гомельскага павету. У асноўным гэта былі жыхары вёскі Усохі і вёскі Дубовы Лог. Гэта 9 чалавек, яны ўжо знаходзіліся год прыкладна ў гомельскім астрогу, пасля іх перавялі ў Рагачоў. Суд прысяжных быў прызначаны на 12 верасня 1887 году. Абараняць гомельскіх вернікаў прыехаў адвакат з Парыжа, ураджэнец гомельскага краю Мікалай Іванович Куляпка-Карэцкі. Выступіў супраць іх у якасці абвінаваўца пракурор Магілёўскага акруговага суда Пётр Купчынскі. І вось гэты працэс ён асвятляўся даволі шырока ў прэсе тагачаснай. Ён выклікаў яшчэ большую ўвагу да таго, што ж такое евангельская вера і чаму Біблія яна павінна быць асновай жыцця і чаму людзі ахвяруюць сваёй свабодай, сваім дабрабытам, сваім уладкаваным жыццём менавіта за права жыць паводле законаў Бібліі. Рагачоўскія прысяжныя прагаласавалі за абвінаваўчы прысуд. Частка лідараў Усоўскай царквы былі высланыя ў Закаўказзе. Частка атрымала вялізныя штрафы, частка атрымала арышт. Такі даволі невялікі тэрмін, але гэта быў турэмны арышт. Таксама трэба сказаць, што 1887 год гэта быў год, калі прыехала даволі вялікая колькасць чыноўнікаў, менавіта вось у Усохі, у Дубовы Лог, у іншыя ваколіцы гомельскага павету, і яны пачалі проста хадзіць па хатах, сустракацца з сем'ямі евангельскіх вернікаў і пераконваць іх пакінуць евангельскую веру. І ў гэтым моманце мы знаходзім запіскі пра тое, што фактычна не было такіх сем'яў, якія пакідалі евангельскую веру. Толькі некалькі на 200 сем'яў, і гэта былі тыя, хто па сутнасці і не былі членамі евангельскіх церкваў. Канешне, мяне асабіста вельмі ўразіў адказ 16гадовай дачкі Захара Гулева, якая адказала на тое, ці гатова яна пакінуць сваю памылку. Яна адчаканіла, як пішуць у дакуменце, ніколі. Яна не збіралася пакідаць евангельскую веру, яна заставалася евангельскай верніцай і нават дала хату сваю, якая пасля высылкі яе таты пуставала. Я так разумею, што у іх было, магчыма, нават некалькі дамоў, а яна дала вось гэту хату для правядзення малітоўных сходаў, набажэнстваў баптысцкай царквы, чым таксама, канешне, асабіста вельмі сур'ёзна рызыкавала. Яшчэ быў адзін невялічкі працэс у 1888 годзе, як невялічкі. Трое пастароў былі асуджаны з вёскі Вуць. І на гэтым першая хваля гомельскае прабуджэння яна заканчваецца. Жыхары вёскі Усохі яны прынялі рашэнне ўвогуле выехаць, пакінуць гомельскі павет цэлай грамадой, і там некалькі сотняў людзей проста знялося са свайго месца, яны перасяліліся спачатку на Кубань, пасля ў Сібір, але жыхары вёскі Вуць на сельскім сходзе яны прынялі іншае рашэнне, што яны застаюцца. І вельмі цікавы момант, што ў часе другой хвалі евангельскае прабуджэння, якая пачалася пасля 1905 году, а ў 1905 годзе было зменена заканадаўства, стала магчымым легалізацыя баптысцкіх церкваў. Пасля 1905 году Вуцеўская царква, сёння гэта Добружскі раён, і Усохі, і Дубовы Лог, і Вуць гэта сённяшні Добружскі раён Гомельскай вобласці. Дык вось Вуцеўская царква, яна значна вырасла. Яна стала, напэўна, самай вялікай баптысцкай царквой Беларусі. Вось тыя, хто застаўся там, і больш за тое, у 1910 годзе яны атрымалі афіцыйную рэгістрацыю. Таксама у 1909 годзе, у самым канцы 1909 году, афіцыйны дазвол на правядзенне набажэнстваў атрымала царква ў Гомелі. Такім чынам, гомельскае евангельскае хрысціянства, яно было такім даволі моцным. Цікавы момант, што вядомая уладальніца Гомельскага палацу Ірына Паскевіч-Рыванская, яна асабіста дала лес на пабудову малітоўнага дому Вуцеўскай царквы евангельскіх хрысціян-баптыстаў.
То бок была падтрымка нават з боку мясцовай арыстакратыі. А мясцовыя землеўладальнікі, мясцовыя дваране наказалі, што баптысты гэтыя самыя маральныя людзі, якія жывуць у сваіх сем'ях, не кідаюць сваіх дзяцей, не ходзяць па корчмах, не прапіваюць грошы, старанна працуюць, рупліва вучацца, хатах і падворках заўсёды чысціня і парадак. І ў гэтым сэнсе, канешне, яны выгодна адрозніваліся ад тых, хто не з'яўляўся членамі баптысцкай царквы. Канешне, беларускае евангельскае прабуджэнне, яно бы не было беларускім, калі б яно не ахоплівала ўсе рэгіёны Беларусі. Мы распавялі толькі пра адзін рэгіён, а яно адбывалася таксама ў Віцебску. Было некалькі віцебскіх прапаведнікаў, сярод якіх там знакаміты быў Кузьма Якаўлеў. Кузьма Якаўлеў, ён, як пра яго пісалі, кравец, адстаўны салдат. Кузьма Якаўлеў, ён пакаяўся ў Адэсе. Гэта было прыкладна ў 1879 годзе. Пасля ён пераехаў назад у Віцебск і пачаў прапаведаваць Евангелие. Ён ужо прапаведаваў Евангелие не толькі па вёсках, але ён прапаведаваў таксама і ў самім горадзе Віцебску. Цікавы момант, што дзеля разбору біблейскага тэксту у яго з сабою было заўсёды некалькі перакладаў. Ну, паколькі беларускага перакладу на той момант не было, не існавала, толькі існаваў пераклад з Карыны і Васіля Цяпінскага, якія былі зроблены ў 16 стагоддзі, то ён карыстаўся расейскім перакладам, польскім перакладам і царкоўна-славянскім перакладам. І гэтыя ўсе пераклады ён звычайна чытаў верш за вершам на кожнай мове і спрабаваў разбіраць, тлумачыць, што евангеліст хацеў данесці, якую вестку хацеў данесці. Гэта была вестка пра збаўленчую ахвяру і воскрашэнне Ісуса Хрыста. І вось гэта вельмі цікавы момант, ён падаваў гэта з гледзяча такога гістарычнага кантэксту. Хаця сам чалавек, ён не быў там акадэмічны ці не быў там нейкім інтэлектуалам. Кузьма Якаўлеў таксама быў высланы ў Закаўказе, быў таксама спецыяльны працэс над ім арганізаваны. Трэба сказаць, што пасля яго высылкі яго справу працягнулі бацька і сын Каранеўскія, Яўхім і Васіль Каранеўскія. Яны сталі заснавальнікамі віцебскай баптысцкай грамады. З іх пропаведзі утварылася вось цэлая грамада. Там былі такія вядомыя прапаведнікі, як Лявонцій Кукавенка, Парфён Нагібаў і іншыя, якія прывозілі літаратуру, распаўсюджвалі Евангеллі, якія казалі пра тое, што трэба мяняць сваё жыццё і жыць паводле Бібліі. На жаль, яны таксама патрапілі пад судовыя працэсы. Асабліва быў такі судовы працэс 1890 году, які фактычна спыніў прабуджэнне ў Віцебску, таму што усе асноўныя вернікі, больш дакладна прапаведнікі Віцебскай баптысцкай царквы, таксама былі высланыя ў Закаўказе. Трэба сказаць, што другая хваля віцебскага прабуджэння, як і на Гомельшчыне, яна пачалася пасля 1905 году. І тут на першае месца выйшаў такі латыш Гуга Шэнгерт, які заснаваў віцебскую, беларускую баптысцкую царкву, больш складалі беларусы. Ён таксама быў чальцом такога таварыства «Сіні крыж», таму што на той момант была вельмі складаная сітуацыя з ужываннем алкаголю. Співаліся цэлыя паселішчы. Гуга Шэнгерт, ён быў адным з такіх удзельнікаў руху цвярозасці. Казаў і прапаведаваў пра тое, што ось гэта загана, якая была ў беларускім грамадстве, яна можа быць пераадолена толькі з дапамогай Ісуса Хрыста. І многія людзі, якія звярталіся да Ісуса Хрыста, яны вызваляліся ад гэтай залежнасці. Вось такі быў заснавальнік віцебскай баптысцкай царквы ўжо ў пачатку 20 стагоддзя. Ну, цікавы момант, што ён доўгі час быў вайскоўцам, служыў у дзвінскай крапасной артылерыі, артылерыст, афіцэр, але разам з тым чалавек глыбока веруючы, які стварыў многія такія ініцыятывы па вызваленне людзей ад алкагольнай залежнасці. Таксама даволі пашырана развівалася беларускае евангельскае прабуджэнне на Беласточчыне і Віленшчыне. У той момант Беласток, ён належаў да Гродзенскай губерні, і там было такія вось два прапаведнікі. На Беласточчыне быў адзін з такіх асноўных лідараў беларускага пратэстантызму 20 стагоддзя Лукаш Дзекуць Малей, а ў Віленшчыне была такая баранесса Лізавета Фёдоровна Зас, якая прадставіла сваю кватэру для сходаў Віленскай баптысцкай царквы па адрасе вуліца Кальварыйская, 2. А пра Лукаша Дзекуць Малея
у нас ёсць нават некалькі выпускаў, но трэба сказаць, што ён адразу пасля свайго навяртання ў 1911 годзе ён пачынае пераклад Евангелія паводле Марка на беларускую мову. І ў той час ён ужо быў звязаны з беларускім нацыянальным рухам. Такім чынам, вось пакаянне і навяртанне Лукаша Дзікуцьмалея, яно злучыла ў сабе два працэсы: беларускае евангельскае прабуджэнне і беларускае нацыянальнае адраджэнне. Відавочна, што Дзікуцьмалей ўжо ў тыя часы чытаў нацыянальную прэсу, ён быў знаёмы з творчасцю Янкі Купалы, Якуба Коласа, Змітрыка Бядулі, Максіма Богдановича. Ён быў чалавекам вельмі глыбокіх ведаў па Бібліі, біблійна начытаным чалавекам, і разам з тым закаранёным у беларускую нацыянальную культуру, беларускую нацыянальную літаратуру, якая на той момант стваралася. Што датычыцца Віленскай баптысцкай царквы, то тут вось на кватэры баранесы ЗАС збіраліся ў асноўным вайскоўцы віленскага гарнізона. І гэта была царква, якая складалася з вайскоўцаў, і таксама значную частку царквы складалі габрэі. Такім чынам незвычайна было. Напрыклад, адзін з такіх наведнікаў Віленскай баптысцкай царквы, Александр Мілавідаў, гэта расійскі гісторык, які наведваў з мэтай паглядзець, што ж такое штундызм, як ён пісаў, так вось улады называлі баптызм, паўтаруся. Ён казаў, што вельмі цікавыя моманты, праводзяць разборы Бібліі, кажуць казанні на розных мовах, што гэта такая шматнацыянальная, шматмоўная супольнасць, якая, канешне, даволі значна распаўсюджвае сваё вучэнне. І калі яе не спыніць, то яна будзе толькі расці. Разам з тым, Мілавідаў ён ставіўся вельмі скептычна да того, што будзе распаўсюджвацца баптызм у беларускіх вёсках. Ён казаў, гарады так, там у гарадах інтэлігенцыя, ўсё, але ў беларускіх вёсках наўрад ці ён там цэлую такую брашуру выдаў пра штундызм у паўночна-заходнім краі. Ён меў на ўвазе Віленскую, Градзенскую і Ковенскую губерні, але прабуджэнне ў Гомельшчыне абвергла і абвяргала ўжо нават на той момант ягоныя прагнозы. Таксама беларускае евангельскае прабуджэнне захапіла Берасцейшчыну. Першая царква ў Берасці была заснавана Мікалаем Макарэўскім. Мікалай Макарэўскі, ён быў праваслаўным святаром у вёсцы Тапільцы Беластоцкага павету, і ён пакаяўся, навярнуўся ў евангельскую веру ў 1910 ці 11 годзе. Прыкладна ў той самы час, як і Лукаш Дзікуцьмалей. І вось Мікалай Макарэўскі, ён стаў хіба што самым знакамітым евангельскім прапаведнікам. Ён быў чалавекам, які засноўваў цэлыя такія евангельскай супольнасці. Жыў ён у Берасці, на вуліцы Садовай, у доме Гінзбурга. Адтуль ён рассылаў брашуры і таксама біблейскую евангельскую літаратуру. Вельмі цікавы момант, што пропаведь Макарэўскага яна атрымала рэзананс па ўсёй расійскай імперіі. Такі вось знакаміты антысектанцкі місіянер, як Змітрый Багалюбаў, ён прысвяціў адзін нумар свайго часопіса «Дзела веры» менавіта змаганню з пропаведдзю Макарэўскага. У адказ на гэта іншы публіцыст Йона Брехнічоў, які жыў на той момант у Тбілісі, ён напісаў брашуру «Горкая праўда» у абарону Макарэўскага. Такім чынам ішла вось спрэчка. У Макарэўскага бралі інтэрв'ю розныя газеты, якія выходзілі нават у Санкт-Петербургу. Ён прапаведаваў у царкве знакамітага лідара расійскіх евангельскіх хрысціянаў Івана Праханова. І разам з тым мэта ягонай пропаведзі была менавіта Беларусь. Беларускія землі. Як я ўжо казаў, ён прапаведаваў на Берасцейшчыне, на Кобрыншчыне, у Менску. Вось Менская баптысцкая царква мела сувязь з Макарэўскім. Гэта быў чалавек, які быў медыйны з аднаго боку, а з іншага боку ён быў інтэлектуалам. Ён напісаў шэраг брашураў, нават там здзіўляе спіс літаратуры, які ён чытаў, які ён аналізуе, там, пачынаючы ад Фламарыёна, заканчваючы Львом Талстым. Ён быў чалавекам, які там скончыў 2 духоўныя семінарыі. І гэта, канешне, яго адрознівала ад прапаведнікаў, якія былі ў сельскай мясцовасці. Таму можна сказаць, што ў беларускім евангельскім прабуджэнні былі не толькі тыя, хто пакаяўся і пачаў прапаведаваць у вёсках, і людзі, якія не мелі адукацыі, не маглі мець адукацыю, але былі такія высокаадукаваныя асобы, як Мікалай Макарэўскі і Лукаш Дзікуцьмалей, ці баранеса Лізавета ЗАС. Безумоўна, это былі людзі высокай адукацыі. Цікавая гісторыя звязана з беларускім евангельскім прабуджэннем у Гродні. Гэта хіба што самая вялікая такая і самая прыгожая романтычная гісторыя кахання. Гісторыя кахання пецярбургскага пастара
латышскага паходжання Вільгельма Фетлера і беларускай шляхцянкі Варвары Кавалеўскай. В 1911 годзе Вільгельм Фетлер прыехаў з Петербурга ў Гродно, каб прасіць рукі Варвары Кавалеўскай. Ён спыніўся ў гатэлі «Еўрапейскі» і запрасіў сваю нарачоную, яе бацькоў, таксама членаў гарадзенскай баптысцкай царквы на заручыны. Але замест іх у нумар уварвалася паліцыя. Паліцыя перапісала ўсіх і сказала, што Фетлер, як арганізатар незаконнага баптысцкага сходу, ён павінен пакінуць горадню. В той момант, канешне, была одна адметнасць. Гэта быў красавік 1911 года. У той час жонка прэм'ер-міністра Расійскай імперіі Петра Сталыпіна, яна наведвала лекцыі Фетлера, які ён чытаў у Петербургу. І таму Фетлер, так скажем, адразу паскардзіўся ў Міністэрства ўнутраных справаў, а міністр ўнутраных справаў і прэм'ер-міністрам якраз быў Сталыпін. І Сталыпін запатрабаваў ад гарадзенскага губернатара тлумачэнняў, чаму так абышліся з пратэстанцкім пастырам. Гарадзенскія ўлады давалі некалькі разоў тлумачэнні. У выніку выявілася, што бацькі Варвары Кавалеўскай яны адмыслова паскардзіліся ў паліцыю, што іхная дачка навярнулася ў баптызм і хоча яшчэ выйсці замуж за баптыста. І яны былі супраць гэтага. Аднак сама Варвара Кавалеўская была за тое, каб выйсці замуж за Фетлера, і яна яго кахала. І тут цэлая вось гэта гісторыя такая Ромео і Джульетты. Это адбывалася там некалькі разоў на працягу паўгода. Такая была спрэчка з паліцыяй, з бацькамі, з губернатарам. Сюды быў падключаны Сталыпін. Варвара Кавалеўская асабіста паскардзілася прэм'ер-міністру на тое, што вось адбываецца ў горадні і якім чынам абыходзяцца улады з баптыстамі. І гэта выклікала такі рэзананс, што ў газетах пачалі з'яўляцца публікацыі. У выніку бацькі, бачачы, што такая сур'ёзная хваля паднялася, яны ўсё ж далі згоду на шлюб сваёй дачкі з Вільгельмам Фетлерам, і яны пажаніліся ў чэрвені 1913 года. У іх нарадзілася 13 дзяцей, усе яны былі служыцелямі баптысцкай царквы. Таксама ў той час была заснавана гарадзенская баптысцкая царква. На пачатку 20-го стагоддзя таксама беларускае евангельскае прабуджэнне ахапіла Меншчыну. У Менску фактычна мы можам сказаць на сённяшні момант, як вядома з гістарычных дакументаў, першая пропаведь, баптысцкая пропаведь, евангельская пропаведь, яна была адносілася до 1902 году. Ну, гэта калі не лічыць рэфармацыі 16 стагоддзя. У 1902 годзе Герасім Андрухоў, выхадзец з Харкаўскай губерніі, ён атрымаў дазвол ад менскага губернатара прапаведаваць на тэрыторыі Менскай губерніі і распаўсюджваць рэлігійную літаратуру. Вось таго часу і ўтварылася Менская баптысцкая царква. У 1914 годзе, напярэдадні Першай сусветнай вайны, сходы менскіх баптыстаў яны адбываліся на Ніжняй Ляхаўцы. Ніжняя Ляхаўка — гэта вось у раёне сучасных вуліц Беларуская, Кастрычніцкая. У самым цэнтры гораду адбываліся малітоўныя сходы. Ёсць таксама спіс членаў Менскай царквы з 21 чалавека, які склала менская паліцыя ў лютым 1914 года з дакладнымі канкрэтнымі адрасамі. Ну, відавочна, што евангельскае прабуджэнне ахапіла і сучасную сталіцу Беларусі. Пазней пачалася Першая сусветная вайна. У час Першай сусветнай вайны, калі было супрацьстаянне Расійскай імперіі, Германскай імперіі, фактычна адбылася высылка баптысцкіх пастароў, баптысцкіх лідараў у глыб Расійскай імперіі. І гэта высылка, яна паклала яшчэ адну мяжу беларускаму евангельскаму прабуджэнню. Калі мы казалі, што судовыя працэсы канца 80-х, пачатку 90-х гадоў 19 стагоддзя яны паклалі крэст першай хвалі евангельскае прабуджэнне на Гомельшчыне і Віцебшчыне, то вось Першая сусветная вайна, яна фактычна завяршыла такі этап беларускае евангельскае прабуджэння. У пэўным часе некаторыя цэрквы нават перасталі існаваць. Але пра што мы можам сказаць, аналізуючы увесь гэты працэс і звяртаючыся да 150-годдзя беларускага баптызму. У тым сэнсе, што баптысцкая царква, яна нарадзілася, там былі не толькі баптысты, былі евангельскія хрысціяне, розныя дэнамінацыі, але ў асноўным гэта быў і такі евангельска-баптысцкі рух. Царква нарадзілася, яна стала фактарам і фактам грамадскага жыцця. Яе заўважылі усе
ну, скажем так, грамадска зацікаўленыя сілы і рэлігійная супольнасць. І гэта было вельмі важным, потому што ў гісторыі Беларусі, у прынцыпе, была рэфармацыя. І рэфармацыя она паспрыяла перакладу Бібліі на беларускую мову. Ці нават пераклад беларускай мовы таксама са свайго боку паспрыяў рэфармацыі. Мы кажам пра пераклад з Карыны і Васіля Цяпінскага. Таксама ў час беларускае евангельскае прабуджэння пачаўся пераклад Лукаша Дзікуць-Малея. І ягонае першае Евангелие ў ягоным перакладзе разам з Антоном Луцкевічам выйшла ў 1926 годзе. У наступным годзе 100 год вось беларускаму Евангелію на сучаснай беларускай мове. З іншага боку, барацьба беларускіх баптыстаў за свае правы, канфесійныя правы, яна спрыяла значна росту такой правасвядомасці, асабліва сярод сялянскага саслоўя, таму што гэта перакрэслівала ўсялякае такое ўспрыманне сялянаў як абсалютна пасіўных суб'ектаў грамадства. Так званыя сяляне, яны пісалі скаргі, даходзілі да сенату, удзельнічалі ў судовых працэсах, асабліва пасля 1905 году. Яны дамагаліся права выбіраць сабе пастароў, выбіраць сабе святароў, яны дамагаліся права жыць згодна са сваім сумленнем, і гэта мадэрнізавала беларускае грамадства. Мадэрнізацыйныя працэсы яны значна паскорыліся. Калі ў 19 стагоддзі грамадства яно было саслоўным, яно дзялілася на такія у сучасным тэрміналогіі касты, там былі, дзе былі дваране, там дзе было духавенства, дзе былі сяляне, і была вельмі слабая такая камунікацыя паміж гэтымі сасловамі, паміж гэтымі пластамі грамадства, то ўжо ў пачатку 20 стагоддзя гэты перагародкі пачынаюць ламацца, выломвацца. І адным з такіх важных чыннікаў было менавіта евангельскае прабуджэнне. Яно ахапіла не толькі Беларусь, евангельскае прабуджэнне было і ў Англіі, знакамітае уэльскае прабуджэнне 1905 году. Это было прабуджэнне і ў Польшчы, і ў Латвіі, ва Ўкраіне, у Расіі, петербургскае евангельскае прабуджэнне. У Нямецчыне фактычна гэта было такім агульнаеўрапейскім, можа нават сусветным. Мы памятаем, што якраз у той момант нарадзіўся рух пяцідзясятніцкі у Злучаных Штатах Амерыкі. І гэты рух таксама быў важным такім атрыбутам прабуджэння, якое ахоплівала многія краіны свету. А для нас найважнейшым момантам з'яўляецца тое, што пасля паўстання 1863 году беларускае грамадства замёрла. Доўгі час увогуле здавалася, тут нічога не адбываецца, тут няма універсітэтаў, тут няма земстваў, тут не працуе судовая рэформа, якая працавала на тэрыторыі іншых частак расійскай імперіі. Тут вельмі слабая камунікацыя паміж рознымі пластамі насельніцтва, але вось евангельскае прабуджэнне давала іншы імпульс грамадскаму жыццю. І ў першую чаргу гэта жыццё грунтавалася на Бібліі. Такім чынам, вось Біблія, якая стала асновай для жыцця многіх сялянаў, яна перамяніла не толькі іхнае асабістае жыццё, яна ўвогуле пачала мяняць жыццё і грамадства. Аднак, на жаль, працэсы, якія былі запушчаныя ў пачатку Першай сусветнай вайны і гэтак далей, яны прывялі да пэўнага моманту адкату назад, адкату да часу, які папярэднічаў беларускаму евангельскаму прабуджэнню. І на 7 гадоў спыніліся ўсялякія працэсы, якія пачаліся ў 1875 годзе. Новы этап у гісторыі евангельскай царквы Беларусі пачаўся ўжо пасля 1921 году. І ён мае назву «Вялікае евангельскае прабуджэнне ў Беларусі». Пра гэты этап мы пагаворым іншым разам. А сёння мы акрэслілі тое, што пачалося 150 гадоў назад, і паспрабавалі трошкі чыста пункцірам абазначыць тое, які ж уплыў яно мела і мае на гісторыю і культуру Беларусі. Дзякуй за ўвагу.